хутчэй казлянятка ваўка затаўчэ, і леў адчаляці ў пустыню ўцячэ. Арла пераможа ва блока хлябётка, нырца да шчупак, напужаўшыся плоткі, чым ты астафею, вол залатарогі, да славы і годнасці збочы з дарогі. Так пісаў пра яго невядомы тагачасны паэт. І гэтаму магнату сапраўды належыць выключнае месца ў жыцці вялікага княства літоўскага 16 стагоддзя. Займаючы доўгі шэраг высокіх дзяржаўных пасадаў, ад вялікага пісара, маршалка дворнага, земскага падскарбія да падканцлера, канцлера, троцкага кашталяна, віленскага кашталяна і віленскага ваяводы, ён належаў да арыстакратаў, што стваралі гісторыю нашага гаспадарства. Астафій Валовіч. Ну, чалавек заслугоўвае, каб быць узорам для сучаснікаў. Адукаваны, разумны, гуманіст, дзяржаўны дзеяч, патрыёт, беларус па паходжанню, па перакананнях. Ён заўсёды быў на вышэйшых дзяржаўных пасадах, на найвышэйшых, служыў радзіме, ці то мечам, ці то пісарскім пяром, ці то з дыпламатычнай граматай. Ён заўжды быў у гушчы падзеяў, ён заўжды змагаўся за радзіму. Атрымаўшы адукацыю ў Еўропе, малады Астафій Валовіч вяртаецца на радзіму на службу свайму вялікаму князю і неўзабаве атрымлівае няпросты выклік. У 1553 годзе маладога чалавека ў складзе пасольства накіроўваюць у Маскву, каб заключыць з Іванам IV пагадненне аб міры. З маскоўскім тыранам вялікалітоўская дэлегацыя трымаецца годна і рашуча, нават адмаўляючыся называць яго царом усяе Русі. У выніку мірнае пагадненне было падпісанае. А сам Астафій Валовіч за ўдалае завяршэнне місіі атрымлівае ад караля і вялікага князя Жыгімонта Аўгуста магілёўскае староства. Спрычыніўся Астафій Валовіч і да знакамітай зямельнай рэформы, так званай «Уставы на Валокі», што праводзілася ў сярэдзіне 16 стагоддзя. За гэтае арыстакрат атрымлівае ласку і падтрымку Боны Сфорца, маці Жыгімонта Аўгуста. Астафій Валовіч з'яўляўся аднім з арганізатараў падрыхтоўкі другога статута Вялікага княства Літоўскага, прынятага ў 1566 годзе. У яго жыцці было шмат сапраўды вельмі значных палітычных перамог, і адной з іх я назваў артыкул статута 1566 году, у якім паводле прапановы Валовіча была замацавана норма, паводле якой у вялікім княстве чужаземцам забаранялася, у тым ліку і палякам, забаранялася даваць землі, маёнткі, пасады і званні. Гэта таксама бараніла вялікае княства літоўскае ад польскіх уплываў. Гэтая норма прававая выйшла і ў трэці статут ВКЛ 1588 года. Таксама паводле прапановы магната ў ягоны тэкст будзе ўключаны пункт пра тое, што замежнікам, у тым ліку і палякам, забараняецца набываць землі ды займаць дзяржаўныя пасады ў межах вялікага княства. Подпіс арыстакрата будзе стаяць і пад яшчэ адным важным дакументам таго часу, актам Варшаўскай канфедэрацыі 1573 года, што на заканадаўчым узроўні умацоўваў рэлігійны мір у Рэчы Паспаліты. Гаворачы пра Валовіча як палітыка, нельга не згадаць ягоную пазіцыю падчас Люблінскага сойму 1569 года. Астафій Валовіч
який тады займаў пасаду падканцлера Вялікага княства і берасцейскага старосты, быў сярод самых актыўных, самых зацятых праціўнікаў Люблінскай уніі. Разам з іншымі магнатамі ён пакінуў Люблінскі сойм і з Вільні накіроўваў лісты за сваім подпісам, за сваёй пячаткай на Падляшша і на Валынь, якія ўжо былі далучаныя да кароны. Валовіч заклікаў шляхту гэтых землю паўстаць са зброяй у руках за вяртанне ў склад Вялікага княства. І малавядомы той факт, што Валовіч разам з некалькімі паплечнікамі, магнатамі прапанаваў у 1569 годзе абвясціць вайну польскай кароне, адстойваючы незалежнасць ВКЛ, змагаючыся з Люблінскай. Калі дыпламатычныя захады не дзейнічаюць, даводзіцца браць у рукі меч. Пад ачолам новага караля вялікага князя Стэфана Баторыя Астафій Валовіч удзельнічае ў вызваленні Полацка і ўзяцці вялікіх лук падчас інфлянскай вайны. У тым жа 1579 годзе, калі быў вернуты Полацк, Астафій Валовіч займае пасаду вялікага канцлера літоўскага і становіцца віленскім кашталянам. Разумны і дальнабачны дзяржаўны дзеяч Астафій Валовіч разумеў, не толькі мячом ды законамі абараняецца незалежнасць дзяржавы, але і навукаю, асветаю ды адукаванасцю сваіх жыхароў умацоўваецца гаспадарства. Перакананы кальвініст, ён не шкадуе грошай на фундацыю друкарняў і школаў, выданне кніг і навучанне дзяцей. У прыватнасці Астафій Валовіч прафінансаваў адкрыццё знакамітай нясвіжскай друкарні, дзе пабачылі свет лепшыя працы асветніка і філосафа Сымона Буднага. Менавіта Астафію Валовічу Сымон Будны прысвяціў сваю вядомую кнігу пра апраўданне грэшнага чалавека перад Богам, выдадзеную ў нясвіжскай друкарні у 1562 годзе. Пра чалавечнасць і міласэрнасць аднаго з самых магутных магнатаў Вялікага княства сведчыць ягоны тэстамент. Пацвярджаю гэтаксама, што ва ўсіх маіх маёнтках нявольнікі ды іншыя несвабодныя паводле дзедзічнага права людзі, мужчыны і жанчыны, нават калі яны вязні ці даўжнікі, аб'яўляюцца вольнымі. Яны маюць права вольна служыць альбо пайсці туды, куды пажадаюць. Паўсюль, дзе маю школы ды шпіталі, колькасць іх ні ў якім выпадку не змяншаць. Усіх маіх крэўных, а таксама сіротаў належыць вучыць у школах без платы. У шпіталі даваць прытулак сама меней 20 жабракам. Астафій Валовіч, безумоўна, адзін з самых выбітных дзяржаўцаў Вялікага княства Літоўскага. Нягледзячы на прынцыповасць поглядаў, ягоная дзейнасць заўжды была выключна стваральна, і пры кожным з манархаў ён імкнуўся толькі да аднаго – захаваць незалежнасць сваёй радзімы. Радзімы, якой як бацька з сынам апекаваўся ўсё сваё жыццё. Як чалавек, ну, можа быць узорам хрысціянскай маралі. Пра гэта сведчыць яго тэстамент. Яго паказвае яго любоў да бліжніх, незалежна ад сацыяльнага паходжання. З гістарычнага плану адны толькі станоўчыя эпітэты для яго можна знайсці. Таму несумненна заслугоўвае, каб яго імем сёння называліся беларускія ўніверсітэты, вучэльні, каб была заснаваная стыпендыя імя Астафія Валовіча для найлепшых студэнтаў. І заслугова на тое, каб мы пра яго вспомнілі, на тое, каб мы яго вынеслі на вышэйшы шчыт беларускай гісторыі. Гэта зноў жа адзін з нашых герояў, які трэба выцягваць з нябыцця.